Колькі мільёнаў даляраў каштуе выхад з беларускай турмы? Што можна заўважыць на кадрах Лукашэнкі і яго сына Колі ў Зімбабве? Якое свята забаранілі ў Беларусі? Зараз усё вам раскажам. Гэта наша ніва і галоўныя навіны 1 лютага. Адразу папросім, калі ласка, націсніце падабайку альбо пакіньце любы каментар пад гэтым ролікам. Гэтым вы вельмі дапаможаце нам у прасоўванні нашых відэа. А цяпер да навінаў. Лукашенко скончыў сваю паездку ў Зімбабве. Сёння быў апошні дзень. Яго адвезлі на славуты вадаспад Вікторыя, дзе ён сфатаграфаваўся з прэзідэнтам Зімбабве і сваім шпіцам. Дарэчы, разам з Лукашэнкам прыехаў і малодшы сын Коля, але на афіцыйных фотаздымках ён не свеціцца. Тады як на фота зімбабвійскіх СМІ Коля трапіў. Звярніце ўвагу, што ён сядзіць за адным сталом з Ірынай Абельскай, якая кіруе медцэнтрам управлення справамі Лукашэнкі. Менавіта Абельскую называюць мамай Мікалая Лукашэнкі. Дарэчы, у матэрыялах зімбабвійскіх СМІ можна ўбачыць і самого Лукашэнку без рэтушы і выгаднага монтажу. Паглядзіце на гэтае відэа мясцовых журналістаў. Бачна, што Лукашенко працягвае набіраць вагу і рухаецца з цяжкасцю. Звярніце ўвагу, як ён падымаецца па прыступках. Гэты стары чалавек значна адрозніваецца ад таго іміджу, які старанна стварае лукашэнкаўская прэс-служба. Стала вядома, колькі заплаціў беларускі банкір, каб выйсці з турмы. На мінулым тыдні раптоўна адпусцілі Сергея Касцючэнку, кіраўніка Прыёрбанка, які быў асуджаны на 3,5 гады калоніі. Але за кратамі ён правёў толькі 7 месяцаў. Па нашай інфармацыі, свабода каштавала яму каля 13 мільёнаў даляраў. Большая частка выкупу аформлена як спонсарская падтрымка хакейнага клуба «Дынама Мінск» ад Прыёрбанка. Гаворка ідзе пра суму каля 10 мільёнаў даляраў. Гэта ускосна пацвярджае адну з версій, чаму Касцючэнку ўвогуле пасадзілі. Афіцыйна яго абвінавацілі ва ўхіленні ад сплаты падаткаў. Але хадзілі чуткі, што незадоўга перад арыштам ён адмовіў фаварыту Лукашэнкі Дзмітрыю Баскаву ў фінансаванні хакейнага «Дынама». Што датычыць іншай часткі выкупу, называецца сума ад 2 до 3 мільёнаў даляраў, то яна была пагашана самім Касцючэнкам у рамках кампенсацыі нанесенай шкоды па крымінальнай справе. Па нашай інфармацыі, пасля вызвалення банкір выехаў з Беларусі. Тым часам нявестка Лукашэнкі працягвае сваю сакрэтную кар'еру ў нягеглым праўладным шоу-бізнесе. Выйшла новая песня на яе вершы. Ганна Лукашенка – жонка Дзмітрыя, сярэдняга сына Аляксандра Лукашэнкі. На фота яна злева ў сінім. Нядаўна Сергей Чалы і беларускі расследавальніцкі цэнтр высветлілі, што Ганна, аказваецца, піша песні, а дакладней тэксты для іх пад псеўданімам Ганна Сялук. У сваіх творах яна праслаўляе сілавікоў і свайго свёкра, Аляксандра Лукашэнку. Ганна ўжо адзначылася песнямі для міліцыі, ратавальнікаў, арміі і нават напісала гімн для пракуратуры. Таксама яна аўтар словаў для песні «Ах, Аляксандр». Ну, тут, думаю, вы і самі здагадаліся, пра каго ідзе гаворка. І песні «Бульба Дэнс». Іх, дарэчы, прасоўвалі ва ўсю моц адмінрэсурсу. Кліп на «Бульба Дэнс» нават паказвалі ў кінатэатрах перад сеансамі. Цяпер Ганна Лукашенка нарадзіла новы шэдэўр пад назвай «Беларускія жонкі». Выконвае яго малавядомы спевак Дмітрый Азаренко. Может, с ними ты встречаться и любиться, и общаться. Только в ЗАГС веди одну белорусскую жену. Белорусская жена своим принципам верна. Она рубит, сеет пашет и не жалуется даже. Пакуль нявестка Лукашэнкі піша вершыкі пра каханне, у Беларусі каханнем займаюцца чыноўнікі. Не ў тым сэнсе, пра які вы маглі падумаць, а ў ідэалагічна правільным. У Беларускім дзяржаўным універсітэце студэнтам забаранілі святкаваць Дзень святога Валянціна. А дакладней, праводзіць мерапрыемствы можна, але яны мусяць быць прысвечаныя любові да радзімы. Як распавялі студэнты парталу «Зеркала», калі не паслухацца, то пакараюць, могуць, напрыклад, выкінуць з інтэрната. Раней такімі ж загадамі студэнтам забаранялі святкаваць і Хэллоуін.
Дарэчы, аўтарка забароны, прарэктарка па выхаваўчай працы і сацыяльных пытаннях БДУ Ганна Бакун. Яна ціснула на навучэнцаў, хто выходзіў на пратэсты, таксама была сведкай па справе студэнтаў, у выніку якой 12 чалавек адправілі ў калоніі. Паглядзіце на гэты танец. تازه بدیم به ایران جای این که بی خود بشینی بشی پا چی میشه یه نفس تازه بگیری بدیم ما بیا. Прыгожа, гэта пара з Ірана. Хлопцу 22 гады, а дзяўчыне 21. Танчаць яны ў Тэгеране. За гэты танец маладзёнаў адправілі ў турму на 10 з паловай гадоў кожнага. Іх прызналі вінаватымі ў заахвочванні публічнай прастытуцыі, а таксама ў правядзенні сходу з мэтай парушэння нацыянальнай бяспекі. Міхаіл Саакашвілі паказаў, як выглядае пасля працяглай хваробы. Яго працягваюць судзіць за перавышэнне паўнамоцтваў і растрату падчас прэзідэнцтва. Праўда, суд ідзе па відэасувязі, бо Саакашвілі знаходзіцца ў бальніцы. Раней адвакаты заяўлялі, што ў яго цэлы шэраг хвароб. У тым ліку гаварылі пра магчымасць атручвання. На судзе Саакашвілі прасіў адтэрмінаваць пакаранне, каб далячыцца. Ён паказаў, наколькі схуднеў. Пасля гэтага сувязь раптам перарвалася. Байцы палка Каліноўскага ўзялі ў палон 2 вагнераўцаў. На відэа палонныя шчыра прызнаюць, іх завербавалі з калоніі. Цяпер вагнераўцаў паспрабуюць абмяняць на беларусаў-каліноўцаў, якія знаходзяцца ў расійскім палоне. Чым кормяць беларусаў крамы нізкіх коштаў? Гнілой садавінай. Асартымент крычаўскай крамы «Дабрацэн» абурыў нават мясцовую дзяржаўную газету, якая апублікавала фота. Гнілая хурма, апельсіны з цвіллю, шчарнелыя грушы. Вось такая эканомія. Што за непрыкметны мужчына паўсюль суправаджае Качанаву? Зараз раскажам. Мужчына прысутнічае на сустрэчах з грамадзянамі. Ціха сядзіць у куце. Аказалася, гэта былы ахоўнік Лукашэнкі. Завуць яго Андрэй Лукашын. Яму 47 гадоў. Ён ваеннаслужачы. Раней Лукашын займаўся бяспекай галоўнага цела. Нават суправаджаў Лукашэнку падчас візіту ў Кіеў у 2014 годзе. Цяпер перайшоў да Качанавай. У лукашэнкаўскай строга іерархічнай сістэме гэта знак увагі і важнасці. Апаратны ўплыў Наталіі Качанавай застаецца высокі. Нагадаем, што на так званым рэферэндуме 22 года ў беларускую канстытуцыю унеслі шэраг зменаў. Дадалі туды і такі момант. У выпадку смерці Лукашэнкі, за выключэннем яго забойства, менавіта Качанава, як старшыня Савета Рэспублікі, становіцца яго пераемніцай і кіруе краінай да новых выбараў. З'явіўся яшчэ адзін правакатар, які дапамагае сілавікам саджаць людзей. Мужчыну завуць Ігар Канюшык, яму 56 гадоў. Служыў у Афганістане, пасля працаваў у міліцыі, адкуль быў звольнены яшчэ ў 97 годзе. Дарэчы, за парушэнне працоўнай дысцыпліны. Мае інваліднасць 2 ступені, а таксама трапляўся на крадзежы. Сцягнуў чужыя рэчы з камеры захоўвання ў Еўраопце. Але цяпер Канюшык у вайсковай форме з медалямі запісвае размовы ў чат-рулетцы і выкладвае іх у сеціва. Вядома, што затрымалі як мінімум аднаго яго суразмоўцу. Канюшык гэтаму вельмі радуецца. Цікава, што ў 11 годзе Канюшык і сам выходзіў на маўклівыя акцыі пратэсту. І яго нават затрымлівалі. Але з 14 года і па сёння яго соцсеткі поўныя пракрамлёўскага смецця. Георгіўскія стужкі, літары Z, ну і гэтак далей. Дарэчы, іншы правакатар Юрый Комар, які працуе дальнабойшчыкам і чые відэа дапамагаюць затрымліваць беларусаў, днямі быў звольнены з польскай фірмы. За відэа Комара затрымалі як мінімум 9 чалавек. Так што, размаўляючы з незнаёмымі людзьмі ў інтэрнэце, калі ласка, будьце пільнымі. Шалёны мікс Сашы і Серожы і Барата Сахдзіева «Ваўкавыск». Беларускі блогер пан Усялян запісаў парадыйны трэк, які ўжо называюць неафіцыйным гімнам гораду. Ацаніце і вы. Ваўкавыск, ты мяне прыглашала. Ваўкавыск, я поехал на шару. Мотоблок, мой начищенный ладный. Ну а ты нават не выйшла з хаты. Ну і напрыканцы.
Наша любимая рубрика без каментароў. Як выглядае беларуская навука на думку правінцыйных дзяржаўных журналістаў? Просто пачытайце і паглядзіце самі. Вось такія сёння навіны. Подписывайтеся, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.